Вітаю. Я прыехаў на купальне на запаветны востраў. Неаднаразова чуў, што тут самая аўтэнтычная купальня, і менавіта сюды трэба ехаць аматарам міфалогіі, культуры і гэтак далей. Сёння праверым, ці гэта так, але спачатку я хачу расказаць пра цікавыя месцы, якія я пабачыў па дарозе, пра свае прыгоды, бо ўсё ж я сюды не на таксі прыехаў. Першае, што я хачу паказаць, гэта курган Галодныя могілкі. Ну як можна было праехаць побач з такой назвай? Вельмі міфалагічненька. Я, шчыра кажучы, не падрыхтаваўся. Зараз будзем разбірацца, што гэта тут такое. Галодныя могілкі каля Пацвілля – гэта лакальная назва курганна-жальнічных могільнікаў і архаічных пахаванняў, размешчаных у наваколлі гэтага гарадскога пасёлка. Мясцовыя жыхары традыцыйна звязваюць такія месцы з паданнямі пра масавы голад ці эпідэміі. Аднак гістарычна і археалагічна яны уяўляюць сабой каштоўныя старажытныя некропалі. Урочышча Кішы. Во гэта тут. Асаблівасці. Гэта старое пахаванне, дзе захаваліся старажытныя надмагільныя камяні. Паводле народных аповедаў тут хавалі людзей у часы цяжкіх выпрабаванняў або тых, каго згодна з традыцыяй не дазвалялася хаваць на звычайных парафіяльных могілках. Тут яшчэ кажуць, што павінны быць нейкі крыж. Але крыжа я не бачу. Зараз пашукаем разам. Ну, крыжа тут быццам бы няма. Ці ён ёсць там далёка, але, купальня, росквіт расліннасці. Нічога мы там не знойдзем. Курган не хоча здымацца. Крочым далей, хутка будзе яшчэ шмат цікавага. Яшчэ тут побач магіла Язэпа Драздовіча. Я вельмі натхняюся гэтым чалавекам, быў нядаўна у Дзесне, у Германавічах, у Глыбокім. І ягоныя вандроўкі, мастацтва, навука, этнаграфія, гісторыя, космас, педагогіка. Адчуваю сувязь з гэтым чалавекам. Пра космас, пэўна, не казаў тут ніколі, але так я вельмі люблю таксама і навуковую фантастыку, і вось нядаўна ўзяўся доктара Хто пераглядзець, то новыя серыі могуць выходзіць троху радзей. Халера, зноў дождж. Буду хавацца тут. Халера, зноў дождж. І што? Правільна, зноў дождж. Ляснуўся троху. А можа скажаце пару слоў? Варим сир.
На купальне варили сыр. Вот и мы варим сыр. Масло топится. Это еще кого будешь? Нет, это не кулага, это сыр. А, это сыр робите? Это робим сыр. Так. Ничего не бачить. Все накладываешь. Что? Твоя дело кончилось. Это не девчонка. Все стояло все время здесь. То никого не было. Здравствуйте. Не супер з камери? А тут уже снимать нічого. Смачно, ні? Смачно. Я ще раз крупним планом. Все з'їли. Що з'їли? Хтось це нам от волоси пофарбував. Я спаткаў гаспадара гэтай аграсядзібы. Зараз ён нам хуценька раскажа, што тут робіцца. Сёння купальня. Святкуем купальня, сапраўдная. Я думаю, так ніхто не святкуе ў Беларусі. Святкуем па старых звычаях менавіта, таму што звычаі сабраны выкладчыцай Полацкага універсітэта Ольга Антоновна Ільянчык. Значит, некалькі калектываў моладзі, яны у іх свае струі, яны ведаюць эти песні, гульні, танцы. І сумадзеянне ідзе менавіта так, як даўніну святкавалі нашы продкі. Ніякіх амаль што наваростаў, все па чарзе, ніякіх там Без Диснейлендаў. Диснейлендаў, ніякіх ласкавых маяў і все такое. Будзе все па чарзе, як пачыналася вогнішча, вінкі плеліся, песні перад гэтым спяваліся, будзе карагод, будзе абыход вёскі з купалкай, будуць танцы, будуць гульні, все будуць шукаць папараць квету. Цудоў. Першае, насамрэч, што бросілася ў вочы, гэта купальскія стравы. Не шмат дзе сустрэнеш, што купальскіх страваў звычайна ніхто не звяртае ўвагі. Магчыма, што не ўсюды і рабілі, таму што Беларусь вялікая была і звычаі трошкі адрозніваюцца, Я конечно. разумею, конечно. Вот, а в гэтых мясцінах менавіта гатавалі вот эти стравы. Кулага, сыр і яшчэ рабілі крупнік. У нас все по фэншуі. Дзякуй. Ой, дзяўчаты, давайте гэтай дзяўчынкі выпрымерым яшчэ паясок. Вы ведаеце, што раней, калі хадзілі не падпаясаныя, так нельга было, трэба толькі з поясам хадзіць. А дзяўчаты цапляюць, гляньце, я і сама без пояса, зараз усё зраблю. Вам зараз завяжам, вот гэтак вот, так. Так, правая сторона у нас тут, поверніся сюды. Цікава. А колькі вышыня гэтага слупа? Ну і агулам нашага вогнішча. Так, я атрымліваецца тут 12 мм. 12 мм. Мой рост 184. А сама гэта даўжыня вогнішча, ну, там каля 90 няхай. 90 мм. Таким чынам Х у нас атрымліваецца, не буду касіць падразумнага, 184 на 90 падзяліць на 12. Гэта 1380, гэта 13,8 метра. Гэта, блин. Пяціпавярховік амаль што. Нічога сабе.
Ходим за свою тримати. Давай, оператор, по-вашому. Не надо бегать за ним, мало ли. Ой, доню моя, чого сукня кротка? Ой, доню моя, чого сукня кротка? Ой, мамка моя, краться знова кротка. Ой, мамка моя, с єлю, сосна з єлю говорило. Може, тут хтось старіший? Ну, от треба вам Она где? Привет, Аня. Добрый день. День добрый, день добрый. Хотя вот там догоняют. Так? Почекайте трохи. Трошки. Трошки почекайте. Почти догнали. Нас не хватает людей, поэтому... Євген, вітаю. Ви тут кажете, що кожен год, що
Чому ви вертаєтеся сюди знову і знову? Ну, тому що ми вертаємося сюди кожен год, каб відзначити свято, каб проводити літо, каб це літо запомнилось нам. Ну, але кожен год тут все більше чаровні, все більше незвичайно. З'являються нові люди, нові ураження. Тяжко навіть передати словами нечто таке. Нечто незвичайне відбувається. Такое завороживающее, затягивающееся, такое некое, видите, такое ощущение, что проваливаемся в часе, в просторы. Ходим тут, блукаем по этому лесе, слухаем песни, ніби вертаємося знову туди, в те минуле, коли наші предки робили амаль то же самое и верили в то же самое, что и мы, верили в моц природы и силы, то, что ничего не может змінити эту моц природи, моц землі. Ну, приблизно так. Дякую. Дівчинки, а ви тут вперше ці були раніше? Перший раз. Поділіться враженнями, коли ласка. Вельми все, давайте не ми. Ну все, ми обрежемо. Нам вельми сподобалося, вельми пригожее место з вельми добрими, хорошими людьми. А все, я запорола кадр. Може, давай на русском? Яка частка свята вам сподобалася більш за все? Найбольш, наверное, калі мы каталіся по возеру, гэта вельмі прыгожа. Прыгожа. Ну, і куди вони будуть розворачувати? Баба! Не догонит. Посунемся сюда ближе, посунемся. Парабанці. Ведаеце, сыр вельмі смачны, а яшчэ ён смачней з-за таго, што ён прыгатаваны менавіта тут і менавіта на гэтым свяце пад цудоўныя купальскія спевы. Пацвярджаем. А дзе ў гэтым сыры дзіркі? А гэта не такі сыр, не галандскі, гэта беларускі сапраўдны купальскі сыр. Сыру Таму павінны быць прыязджайце дзіркі. на запаведны востраў спрабаваць такі сыр. Без дзірак. Без дзірак. Без дзірак. І нам вельмі падабалася цудоўнае свята, як у старадаўнія часы. Глядзелі, як гурты нашы знакамітыя показвалі нам гэтую традыцыю. Вельмі спадабалася. Вось так прайшло купальня на запаведным востраве, і прыйшоў час мне падзяліцца сваімі ўражаннямі. Па-першае, па дарозе. Гэта колькі я прыкладна гадзіны 3-4 ехаў, заязджаючы там у розныя кропкі. І
ну, разоў 7-8, напэўна, мяне паліла дажджом. Я такі даволі спрактыкаваны вандроўнік, і спачатку, ну, мяне зусім гэта не кранала, ну, дождж і дождж, вецер і вецер. Але ж у нейкі час гэта пачалося адчувацца як нейкі здзек, як нейкі праклён, і гэта ўсё, ну, так давіла, а потым прыкладна там за 10 хвілін да фінальнай кропкі я яшчэ заваліўся. Во. Рука ўжо нармалёва, але ж, ну, вядома, непрыемна. Гэта была пясчаная дарога, і я разам з дарогай вось так вось на бок бух, разам з дарогай заваліўся. Добра, што не моцна, там усё зажыло, але ж, ну, вядома, непрыемна, яно ўсё ў пяску, гэта трэба прамыць, памыць, абеззаразіць там і гэтак далей, і яно шчыпіць, і яно троху, ну, вось. Ну, але ж гэта яшчэ, ну, там дробязі, там рука зажывець, гэтую, што я на ровары зламаў пераключалку, там 50 рублёў, там таксама не это... Але ж, ну, я моцна перажываў за тэхніку, бо тэхніка, здымачнае абсталяванне, яна не за 50 рублёў. І мачыць, і падаць ім з ровара, гэта, ну, далёка не найлепшая ідэя. Таму, так, я быў троху псіхануўшым, стараўся паводзіць сябе спакойна, пазітыўна і прафесійна, але так, мог там трошку там і ляпнуць чагось не таго, і гэтак далей. Вось мае выбачэнні, калі што. Але ж само свята мне вельмі спадабалася. Тут да пытанняў, вынесеных там у назвы вокладкі там і шорцы з рылсамі, да пытанняў да аўтэнтычнасці тут няма. Гэта хутчэй не нейкае святочнае мерапрыемства, а рэканструкцыя абраду, якую робяць навукоўцы. І, ну, тут не можа быць пытанняў да таму, што гэта лакальная традыцыя, гэта з дапамогай мясцовага бізнеса, я не ведаю, ну, гучыць проста як ідэал, і я спадзяюся, нешта падобнае будзе з'яўляцца і ў іншых кутках нашай краіны. Таму тут усё цудоўна. Мне асабіста больш за ўсё спадабалася тое, чаго я не бачыў на іншых купальнях. Гэта, як я ўжо згадываў, гэта купальскія стравы. І хоць я там і не фанат мяккага сыру, люблю цвёрды з дзіркамі, не паспрабаваў кулагу, але гэта цудоўна, што яно там было, і гэта супер. Таксама спадабалася, што выкарыстоўвалі воду. І, ну, у купальскай традыцыі вада таксама грае вялікую ролю. А гэта, ну, не тупа, гэта не тупа паверхня, на якую трэба вінкі пускаць. Гэта сапраўды важная стыхія на купаллі, і крута, што яна там выкарыстоўваецца. Больш, чым звычайна, скажам так. Ці ў іншых месцах. Таксама мне спадабалася вось абыход вёскі. Ну, то бок, гэта адчуваецца, што свята сапраўднае, таму што абыход быў не нейкага там кавалка выдзеленага пад свята, а абыход сапраўднай жывой вёскі, дзе былі людзі, якія глядзелі, якія радаваліся. Вось. І, ну, гэта дадае святу сапраўднасці, скажам так. Яшчэ мне спадабалася таксама вось што дадае сапраўднасці святу, гэта што наведвальнікі удзельнічалі ў гэтым свяце. Мужчыны дапамагалі з вогнішчам, там жанчыны рабілі вінкі, спявалі. Гэта, ну, сапраўды адчуваецца такая грамада, што гэта, ну, не сімвалічны гэты карагод, хаця ён таксама класны, таксама важны, але гэта, ну, не толькі сімвалічны, але і сапраўднае згуртаванне людзей, якія дапамагаюць адзін аднаму, якія нешта робяць разам, і гэта вось таксама вельмі крута, на мой погляд.
Што яшчэ такога сказаць? Блін. Вось яшчэ што забыўся сказаць. Я не зняў пусканне вянкоў, ды ці што там было. Яшчэ о 4 раніцы, бо спаў, зноў мае убачэнне. Напэўна, нейкі контент, нешта фота-відэа вы зможаце знайсці на старонках там Варгана, Княжыча ці Запаведнага вострава. Паглядзіце там, падпісвайцеся, яны класныя. Ну і трэба сказаць нешта па мінусах, каб гэта ўсё не выглядала як рэклама. Тут з гэтым няпроста, канешне. Вось, мне хацелася б... Не сюды. Мне хацелася б, каб пляцоўка пад кемпінг была больш роўная, бо там бачны такі троху ухіл, і знайсці добрае месца не так проста пад намёт. Выдатнае немагчыма, а такіх сабе хапае. Вось, у ідэале, канешне, гэта павінна быць роўная пляцоўка з нейкай газоннай траўкай, вось, нешта такое. Было б проста цудоўна. Напэўна, гэта ўсё па мінусах, бо астатняе ўсё задавальняе, ўсё добра, хаця я насамрэч то яшчэ зануда. Па дарозе назад я яшчэ 2 разы трапіў пад дождж, ледзь паспеў, сабраў усю гэтую ваду. Гэтым разам я ўжо адзін раз хаваўся, а другім разам я ўжо і не хаваўся, я проста не паспяваў на дызель. І так, мокры як цуцык, ехаў дадому на дызелі. Дзякуй усім, хто даглядзеў гэта відэа да канца. Таксама асабліва дзякуй усім, хто падтрымлівае мой праект і дапамагае здымаць відэа пра беларускую міфалогію і традыцыю. Дзякуй і яшчэ раз і да пабачэння.